латушкеры і бабарыканцы, ябацькі і ямацькі, турбазяноноўцы і неверагодныя. Беларускае палітычнае поле стракаціць рознымі структурамі, імёнамі і брэндамі. Практычна кожны палітычны актар заяўляе аб усенароднай падтрымцы і прэтэнзіях на званне агульнанацыянальнага лідара. Аднак, ці ёсць у кагосьці з іх рэальнае права на такі клейм? Наколькі вялікай падтрымкай у рэчаіснасці карыстаецца кожная з прадстаўленых сілаў? І якія рэальныя шансы на ўладу ва ўмовах свабодных і дэмакратычных выбараў? У сённяшнім відэа мы паспрабуем раскрыць сапраўдны расклад сілаў на беларускім палітычным поле, прааналізаваўшы рэйтынгі найбольш бачных і ўплывовых гульцоў беларускай палітыкі. Футуралогія справа неўдзячная, асабліва калі гаворка ідзе пра такія складаныя і непрадказальныя з'явы, як дзяржаўная трансфармацыя ці глобальная палітыка. Таму за аснову аналізу мы будзем браць апошнія сацыялагічныя даныя, здольныя праліць святло на пазнавальнасць і ў некаторай ступені ўзровень даверу тым ці іншым палітычным суб'ектам. Для пачатку давайте паспрабуем вызначыць асноўныя палітычныя сілы. На цяперашні момант, а гэта кастрычнік 2023 году, мы можам вылучыць 5 сапраўды ўплывовых бакоў. Лукашэнкаўцы, яны ж ябацькі, прыхільнікі дзейнай улады, аб'яднаныя падтрымкай Александра Лукашэнкі і прадстаўленыя рознымі структурамі, але найперш свежа зарэгістраванай партыяй Белая Русь. Бабарыканцы, яны ж Віктор Дмітриевич, дзе план? Прыхільнікі ліберальных рэформаў і, умоўна кажучы, эвалюцыйнага вектара развіцця. Падтрымліваюць кандыдатуру цяпер зняволенага Віктора Бабарыкі, прадстаўленыя шэрагам брэндаў, але ў першую чаргу штабам Віктора Бабарыкі, перафарматаванага ў партыю разам. Ціханоўцы, яны ж ружовыя, яны ж ямацькі. Прыхільнікі Светланы Ціханоўскай і часткова цяпер зняволенага Сергея Ціханоўскага, прадстаўленыя рухам «Краіна для жыцця», які, наколькі я разумею, зараз не моцна звязаны з самім офісам Светланы Ціханоўскай, аднак першапачаткова з'яўляўся асновай перадвыбарчага штабу Светланы Ціханоўскай. Чацвёртая каманда – зяноноўцы, яны ж турбазяноноўцы, яны ж расава верныя беларусы. Прыхільнікі нязменнага лідара нацыянальна-кансерватыўных сілаў Зянона Пазняка, прадстаўленыя парамілітарнымі групамі, рухам «Рух», так, менавіта так, а таксама праграмай «Вольная Беларусь». Ну і нарэшце апошняя па спісе, але не па значнасці каманда латушкераў. Яны ж «Мы 30 год цярпелі рэжым і больш не можам». Прыхільнікі Павла Латушкі, прадстаўленая камандай народнага антыкрызіснага кіравання. Гэты спіс можна дапоўніць яшчэ дзесяткамі розных брэндаў і структур, у тым ліку даўно існуючых партыйных аб'яднанняў, якія, па ідэі, павінны адыграць асноўную ролю ў электаральных працэсах. Аднак, менавіта гэтыя 5 сілаў маюць нейкія рэйтынгі падтрымкі беларусаў, што дэманструецца і наяўнай сацыялогіі, і медыаахопамі, і сабранасцю камандаў у цэлым. Тут можам зрабіць невялікае лірычнае адступленне. На самой справе любое палітычнае аб'яднанне, якое прэтэндуе на прыход да ўлады дэмакратычным шляхам, у канчатковым выніку павінна быць фармалізавана. Фармалізацыя палітычных аб'яднанняў адбываецца выключна ў выглядзе партыяў. У палітычных партый ёсць шмат азначэнняў, але асабіста мне больш за ўсё падабаецца дэфініцыя французскага палітолага Морыса Дюжерве, які апісаў партыі як групу грамадзян, аб'яднаных агульнай ідэалогіі, якія імкнуцца ўзяць пад кантроль урад праз абранне сваіх кандыдатаў на дзяржаўныя пасады і робяць гэта пад агульным брэндам. Таксама ў сваіх працах ён вылучае наступныя прыкметы партый: сталасць дзейнасці, гатоўнасць взяць адказнасць за прыняцце рашэнняў, прадстаўніцтва якой-небудзь групы насельніцтва і удзел у выбарах на любым з узроўняў. Дык вось, да чаго гэта я? Усе 5 згаданых палітычных груповак у цэлым адпавядаюць як вызначэнню, так і згаданым крытэрам. Хтосьці ў большай степені, хтосьці ў меншай, аднак у параўнанні з іншымі аб'яднаннямі, тымі ж традыцыйнымі палітычнымі партыямі, яны з упэўненасцю здольныя да трансфармацыі ў паўнавартасныя палітычныя партыі ў момант, калі гэта будзе неабходна. Карацей, маем 5 асноўных камандаў: Белая Русь, Разам, Краіна для жыцця, Вольная Беларусь і НАУ. Дык хто з них рэальна можа атрымаць уладу на свабодных выбарах? Для спрашчэння разгледзім 2 ключавыя інстытуты.
інстытут прэзідэнцтва і парламент. На прэзідэнцкае крэсла хутчэй за ўсё будуць прэтэндаваць самыя вядомыя і папулярныя палітыкі камандаў. Александр Лукашенко, Святлана Тихановская, Віктор Бабарыка, Зенон Пазняк, ну і, уласна, Павел Латушка. Так, гендернай роўнасці ў беларускай палітычнай гонцы не прадугледжана. Паводле апошніх звестак, размеркаванне рэйтынгаў згаданых палітыкаў выглядае наступным чынам. Шок. На першым месцы размяшчаецца Александр Лукашенко з 30% гатовымі прагаласаваць за яго. Другое месца з мінімальным адрывам, а магчыма і зусім без яго, займае Віктор Бабарыка. На трэцяе месца выбіраецца Павел Латушка, ён жа Пал Палыч. І толькі на чацвёртым месцы размяшчаецца дэ-юрэ лідарка дэмакратычных сілаў Святлана Тихановская. Нарэшце, на апошнім месцы размясціўся б вечны рухавік Зенон Пазняк. Увогуле, калі б прям зараз праходзілі прэзідэнцкія выбары, другі тур апынуўся б немінучым, а вынікі другога туру прадказаць яшчэ складаней. Аднак можна дапусціць, што з улікам сітуацыі, якая склалася ў краіне і ідэйнай блізасцю ўсіх апанентаў Лукашэнкі, другі тур аб'яднаў большасць кандыдатаў апазіцыі вакол адной кандыдатуры. У дадзеным выпадку такой кандыдатурай, падабаецца камусьці ці не, хутчэй за ўсё стане Віктор Бабарыка. І прэзідэнцкае крэсла з высокай доляй верагоднасці хутчэй за ўсё будзе за камандай бабарыканцаў. А вось з парламенцкімі выбарамі ўсё можа апынуцца не так адназначна. Справа ў тым, што вынікі на самой справе могуць залежаць ад абранай сістэмы галасавання. На дадзены момант у Беларусі прымяняецца так званая мажарытарная сістэма, пры якой выбаршчыкі галасуюць за аднаго кандыдата на сваёй акрузе, які можа як прадстаўляць партыю, так і быць самавылучэнцам. Альтэрнатывай такой сістэмы з'яўляецца прапарцыйная сістэма, пры якой выбаршчыкі галасуюць за кандыдата ці нават шэраг кандыдатаў ад партыяў, а месцы ў парламенце размяркоўваюцца ў адпаведнасці з агульнанацыянальнымі рэйтынгамі партыі. І зноў жа для спрашчэння прапаную ўзяць за аснову прапарцыйную сістэму. Яна ўжываецца ў большасці еўрапейскіх краінаў і найлепшым чынам можа адлюстроўваць размеркаванне месцаў паміж рознымі партыйнымі рухамі. Яшчэ адной важнай асаблівасцю парламенцкіх выбараў з'яўляецца сістэма кааліцыі. Палітычная кааліцыя ўяўляе сабой аб'яднанне двух і больш партыйных рухаў, якія вылучаюцца агульным спісам або як мінімум падзялілі акругі такім чынам, каб не канкураваць адні з аднымі. Кааліцыі могуць будавацца па прынцыпу ідэалагічнай блізасці, па прынцыпе процівавагі відавочнаму гегемону, ці нават проста сітуатыўна, альбо за кошт моцных асабістых сувязяў. У нашым выпадку мы маем два відавочныя полюсы. Папярэдне не здольныя да кааліцыйнага будаўніцтва, а менавіта ябацькі і пазнякоўцы. Бабарыканцы, якія фактычна адмовіліся прымаць удзел у працы офіса Святланы Тихановскай і каманды аб'яднанага пераходнага кабінету, таксама трымаюцца асабняком, прынамсі на сённяшні дзень. А вось Святлана Тихановская і Павел Латушка на сённяшні дзень з'яўляюцца флагманамі дэмакратычных сілаў у эміграцыі і ў гэтай сферы выступаюць адзіным фронтам. Гэты фактар не варта недаацэньваць, бо, як я казаў раней, кааліцыі могуць будавацца ў тым ліку на асабістым узаемадаверы, а нішто так не збліжае людзей і каманды, як сумесная праца. Дык вось, у выніку мы маем не 5, а 4 сілы. Узяўшы рэйтынгі падтрымкі асноўных лідараў, мы атрымаем наступнае размеркаванне месцаў у парламенце. Першае, партыя Белая Русь, 33 месцы ці 30% парламента. Другое, партыя Разам, тыя ж 33 месцы і 30%. Трэцяе, кааліцыя Краіна для жыцця НАУ, 25 месцаў ці 23%. Чацвёртая, Вольная Беларусь, 8 месцаў ці прыкладна 7%. І яшчэ як мінімум 11 месцаў ці 10% застаецца за незалежнымі кандыдатамі і іншымі структурамі. У прынцыпе, такое размеркаванне карэлюе з іншымі сацыялагічнымі лічбамі. Напрыклад, прыхільнікаў дэмакратыі налічваецца каля 58%, крыху больш, чым аб'яднаны рэйтынг адназначна дэмакратычных сілаў, партый Разам і кааліцыі Краіны для жыцця НАУ. У разрэзе геапалітычных перавагаў назіраецца тая ж самая сітуацыя. Адназначных прыхільнікаў еўраінтэграцыі амаль столькі ж, сколькі прыхільнікаў Латушкі і Тихановскай.
А арыентацыя на шматвектарнасць, якая прасоўвалася раней бабарыканцамі, складае амаль тыя ж 30%. Беларусь, адпаведна, прадстаўляе інтарэсы прарасійскай часткі насельніцтва. Вядома, як я і адзначаў раней, гэта вельмі грубая і папярэдняя ацэнка гіпатэтычнай сітуацыі, у якой выбары праходзілі тут і зараз. У перспектыве 3, 5, 10 гадоў усё можа змяніцца кардынальным чынам. Нейкія рухі будуць драбіцца, нейкія аб'ядноўвацца, нехта будзе пераабувацца, а хтосьці зменіць погляды. Зразумела толькі адно. Беларусы, як і пераважная большасць нацый у свеце, не маюць аднастайных поглядаў і адрозніваюцца ў сваіх перавагах па многім крытэрам. Лукашенко ні пры якіх абставінах не мае падтрымкі большасці. Аднак яна з цяжкасцю набіраецца і ў аб'яднаных дэмакратычных сілаў. І гэта на самой справе цудоўна, бо толькі плюралістычнае грамадства здольнае пабудаваць сучасную, багатую і свабодную краіну. А менавіта гэтага мы і хочам, не? Іншае пытанне, як да гэтай краіны прыйсці. Што могуць рабіць грамадзяне ва ўмовах пастаянных рэпрэсій і абмежаванняў у правах, каб заўтра стала лепей, чым учора? На гэтае пытанне, відавочна, няма простага адказу. Але плюралізм меркаванняў якраз і дазваляе разглядзець усе магчымыя варыянты змагання, прыняць зручную і прыдатную канкрэтна для вас опцыю. У наступных відэа мы ў тым ліку будзем казаць пра розныя гісторыі супраціву, а таксама зробім разбор усіх палітычных сілаў Беларусі па геапалітычных, эканамічных і ідэалагічных поглядах, каб вы змаглі знайсці таго, хто вам сапраўды падабаецца. Таму запрашаю падпісацца на наш канал. Вы не пашкадуеце, а нам будзе прыемна. Бывайце здаровы і жывіце багата. Да сустрэчы ў наступных відэа.